У аграгарадку Русіно каля 2000 жыхароў. Нягледзячы на тое, што гэты населены пункт зусім побач з горадам, якасць вады тут пакідае жадаць лепшага. Мясцовыя жыхары неаднойчы скардзіліся ў адпаведнай інстанцыі, у выніку чаго аграгарадок быў уключаны ў дзяржаўную праграму. Сёлета тут прабурылі водазаборную свідравіну і пачалі будаваць воданапорную вежу са станцыяй абезжалезвання. Вода у нас, в принципе, бывает моментами была настолько ржавая, особенно когда вот отключили воду, потом дают ее подачу, и она очень ржавая, потом долго имеет какой-то такой неприятный запах. Поэтому надеемся, что в скором будущем мы будем рады чистой, хорошей, вкусной воде. Згодна санітарных правілаў і нормаў, утрыманне жалеза ў вадзе не павінна перавышаць паказчык у 0,3 мг на дэцыметр кубічны. Аднак на справе у малых населеных пунктах ён нярэдка перавышаны ў 2 і болей разоў. Вода в Барнаульском районе для потребителей содержит большое количество железа. Для того, чтобы уменьшить количество железа, строится станция обезжелезывания. То бишь на сегодняшний день добытая вода проходит через станцию обезжелезывания, то есть железо фильтруется и очищается от бактерий. Работы ў Русіно плануюць завяршыць до конца жніўня, а станцыя абезжалезвання вады ў аграгарадку Вольна, дзе налічваецца каля 600 жыхароў, ужо ўведзена ў эксплуатацыю і працуе. В рамках программы «Чистая вода. Благоприятная среда» нашим предприятиям были построены за предыдущие годы станции обезжелезывания Малая Колпеница, Городище, Мирный, Столовичи. Благодаря поддержке государства были выделены денежные средства из областного бюджета и республиканского. На строительство станции обезжелезывания в поселке Вольно были затрачены денежные средства 145 тысяч рублей. На строительство станции, скважины и башни в агрогородке Русино выделено 357 тысяч – это областной бюджет и 200 тысяч – республиканский. Якасць пітной вады – адзін з асноўных крытэрыяў якасці жыцця ўвогуле. Вось чаму забеспячэнне насельніцтва па-сапраўднаму чыстай вадой сёння адна з прыярытэтных задач у краіне. На наступны год у Баранавіцкім раёне таксама запланавана будаўніцтва мінімум 2 станцый абезжалезвання у вёсках Пачапава і Петкавічы. Алена Ракуць, Людмила Салзана, Міклай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».